Привітання, хто максимум підійшов трохи раніше, фізично будемо робити почати стрілець, впевнитися, які максимум проблеми, інформацію, центр ось, кабінет теж читаємо, будь ласка, пишіться, що я бачили, не бачили. Мікрофон забув начепити. Ось, зараз мусить бути нормально з звуком. Ну что, як чуваць меня? Так, ну что, 9 человек уже есть. Привітос всім, хто тільки що долучився. Ось. Так, яшчэ хвилинка засталася до офіційного початку. Будем чекати трохи. Дякую всім, хто прийшов. Пакуль што раскажу, дзе я стрымлю. Я так і не знайшоў нормальнае месца ў сябе у горадзе, пакуль што ну, так склалася, што, каб пастрыміць, а ў інтэрнэце у мяне вельмі кепскі інтэрнэт, з яго стрыму нормальнага не атрымаецца. Па гэтай бутэльке з куфелем сзади мяне вы бачыце, што я стрымлю ў кавярні, ось, і з расцэнкамі на півасік і ўсё астатняе. Але ў мяне сёння толькі гарбата. Ось. Пацвярджу нават для тых, хто не верыць, калі ласка. Ось. І сёння будзем размаўляць на тэмы, што там у Расіі адбылося важнага за апошні час, як гэта на нас паўплывае. І аб тым, што адбываецца ў беларускіх школах, як там падпрасоўваюць вучняў нават не іншадумцаў, а проста тых, хто выглядае троху па-іншаму. І яшчэ такі нюанс. Сёння я стрымлю месцы, дзе няма, на жаль, розетак побач са мной. Вось. І таму стрымлю толькі на голым энтузіязме. Голым энтузіязме сваёй батарэі, свайго ноутбука. І таму стрымлю толькі на голым энтузіязме. Голым энтузіязме сваёй батарэі, свайго ноутбука. Вось. OBS Studio сёння таксама не будзе, хоць я і абяцаў. Выбачайце, зноў жа ёсць тэхнічныя праблемы, на якія я, на жаль, не магу паўплываць. Ось. Таму сёння па старынцы стрымім. Так, 10 чалавек ёсць, выдатна. Скажыце, калі ласка, што з абстаноўку мужикоў, якія злева ад мяне півасікам разганяюцца, і, будзь ласка, ці моцна ён замінае, бо я, вось, бачыце, праз петлічку стрымлю.
чакаю вашага фідбэку і будзем працягваць. Да, я сёння буду, ну, стрым сёння будзе недоўгі, я думаю, 10 хвілін 45, не болей, наколькі хопіць моей батарэі ў ноутбуку. Все, зараз чакаю зноў жа вашага фідбэку ў чаціку і пераходзім да справы. Все добра чуць, падвісанне, што окей. Ну, падвісаць будзе троху, таму што я хацеў бы сесть, канешне, бліжэй да мадэму ў гэтай кавярні, але мне нават афіцыянтка не сказала, дзе тут мадэм, таму не атрымаецца. Ладно, галоўнае, што добра чуваць, бо ў стрыме гэта гук самае галоўнае, і большасць людзей, якая будзе потым гэты відос глядзець у запісы, яны будуць менавіта слухаць, а не глядзець. Все, тады паехалі. Ну, па-першае, хачу падзякаваць 3 маім данацерам, якія мне заданацілі за апошнія 2 тыдні, дапамаглі вельмі моцна, дапамаглі падпіскай на SoundCloud. І зараз на працягу цэлага года я змогу выкладваць без абмежавання на SoundCloud свае падкасты Радыё Радыкс, якія выходзяць кожны месяц па 10-х числах. Вось і на гэтага 10-го числа таксама будзе, чакайце, глядзіце. Па-другое, я завёў сабе Patreon. Patreon — гэта такая штука, дзе можна данаціць камусьці на рэгулярнай падставе, то бок стаць патронам нейкага блогера ці артыста, ці там мастака, які вам падабаецца, і такім чынам вы яму данаціце. Сума гэтая аўтаматычна спісваецца з вашага рахунку. Вам не трэба там кожны месяц запарвацца, колькасці там данаціць. І сума гэта будзе тая, якую вы самі абярэце. То бок гэта можа быць там $5, $3, ну там ёсць варыянты, колькі там. У мяне я паставіў 3, 10, $25. Ось таксама спасылкі ўсе ў апісанні, глядзіце відэа, апісанне да відэа, там будзе Patreon, праходзьце, рабіцеся патронамі, і гэтым вы вельмі моцна мне дапаможаце ўсяму таму, што я раблю. Вось, што яшчэ у плане аб'яваў расказаць? Ну, в прынцыпе, давайце перайдзем да справы. Так. Добра чуць, нужна хорошая камера, інтэрнэт. Добрае пытанне, інакш зачым выходзіць у эфір, калі няма добрага інтэрнэта? Гэта так і ёсць. Аднак скажу вам, што часам пакуль не прыйдзеш і не даведаешся сам на практыцы, які інтэрнэт, ты не будзеш гэта ведаць, пакуль не пачнеш стрым. Разумееце, на словах усё так вельмі проста, а калі пачынаеш працаваць сам, то не ўсё так проста. Да? То бок я ўжо сказаў, што ў інтэрнэце сваім я не стрымлю з дому, так бы мовіць, таму што няма там нармальнага інтэрнэту. Прыйшоў туды, дзе ён падаецца як есть. Ну, зараз, кажуць, лагае, але здаецца ў межах прыстойнасці. Камера іншая, так, патрэбна іншая камера, яна ў мяне ёсць, і яна будзе падключана ў свой час, я над гэтым працую ўвесь час. А яшчэ лепей, калі вы хочаце, каб была лепшая камера, інтэрнэт, вось камеру і лепшы інтэрнэт, і ўсё будзе вельмі крута, потому што стрымы на ўзроўні нехты ці беларускага тэлебачання за студэнцкую стыпуху ты не намуціш, на жаль. Вось. Так, значыцца, сёння у нас будзе 3 блока ў нашым стрыме, 3 рэчы, пра якія мы будзем размаўляць. Значыцца, першае, гэта што адбываецца ў беларускіх школах, такая лёгкая занатоўка, заўвага на палях таго, што я пабачыў, прачытаў на Тутбае. Другое, гэта што адбываецца з нашай нафтай, дакладней з расійскай нафтай, якая ідзе праз Беларусь. Я вельмі доўга сядзеў, з гэтым усім разбіраўся, каб даць вам больш-менш выразную ацэнку здарэнняў, што гэта за экалагічны падатак, які увёў Лукашенко 50%. Ну і трэцяе, гэта, конечно, той замут, што Пуцін зрабіў у сябе, заявіў аб перапісанні Канстытуцыі, аб пераразмеркаванні ўлады, што это ўвогуле ўсё значыць і як гэта паўплывае на Беларусь. Так, поехали. Пачнем са школы. Так, секунду, там нейкі...
Хутчэй пытанне. Пачнем пытанне троху потым, таму што, як сказал, троху сёння абмежаваны па часе. Денис Кунцевич піша 3 чалавекі смотрят, да не 3, у меня 8. Абмежаваны трохі па часе сваёй батарэяй свайго ноутбука, дакладней, не маёй. Вось, наконт школы. Прачытаў на тут бая такую навіну аб тым, што чацверакласнік нейкі прыйшоў у школу з зялёнымі валасамі, і яго за гэта выклікаў завуч, і яго, ягоную мамку, і 40 хвілін там іх распікаў пра тое, што як нельга хадзіць з зялёнымі валасамі у школу, як немагчыма такі мець знешні выгляд, таму што нібыта ва ўставе школы напісана, што трэба мець прыстойны знешні выгляд і гэтак далей. А потым іншая гісторыя, ўжо 8-класнік зрабіў таксама сабе зялёнае валоссе, і яго выклікалі да дырэктара, і дырэктар яму зрабіў заўвагу нібыта афіцыйна за тое, што гэта не можна. І вось што мяне больш за ўсё паразіла ў гэтай ўсёй гісторыі, не тое, што нашы там саўкі, гэтыя настаўнікі, казліна вся эта сістэма адукацыі, гэта для мяне, ў прынцыпе, не дзіва. Ось я так бакавым зрокам заўважыў пытанне, хадзіць з зялёнымі валасамі – это норма? Так, это норма. Не норма указваць іншым людзям, з якімі валасамі ім хадзіць. Вось. І мяне што больш за ўсё паразіла, што маці гэтага хлопца, які быў першы чацверакласнік, яна сказала, мы напісалі, говорит, яна кажа, вось, а где же закон указывает, что нельзя ходить с зеленым? Я посмотрела внимательно на все законы и вижу, что нужно прилично одеваться, но про зеленые волосы ничего не сказано. То бок, размовляя с журналистами, головный аргумент был то, что законом не заборонено. И мне тут пришло в голову, что якая же это дичь, коли люди лічат, что закон увогуле мае уплыў на іхнія целы, што закон можа рэгламентаваць, што ім можна рабіць са сваім целам, а што нельга, што закон можа увогуле казаць пра такія рэчы, што расце на цябе, што мусіць расці, што не расці, і тым больш на дзіцёнкі. Да? Гэта такая дзіч насамрэч, што людзі лічаць дзяржаву рэгулятарам у гэтай сферы. Гэта, мне кажется, иллюструет такое ставленне, што рэальна людзі думаюць, што вось над імі ёсць там нейкая такая боская установа, да, якая мае права на іхнія цалкам рэгламентаваць іхнія паводзіны. І вось мне падаецца, што чалавек, скажем так, больш адэкватны, больш які сябе паважае, ён бы сказаў, прабачце, а як дрэнна мне ўвогуле майму сыну хтосьці указвае, з якімі валасамі яму хадзіць. Яму падабаецца, ён так і ходзіць. Камусьці гэта замінае, камусьці робіцца кепска ад гэтага, хтосьці церпіць, хтосьці не ведаю. Карацей, зло нейкае ў грамадства ідзе ад гэтага. Чыесьці асабістыя інтарэсы ад гэтага пакутаюць? Адказ відавочны, не. Дык пытанне, якога хрэна гэтае пытанне увогуле можа быць рэгламентавана дзяржавай ці нейкай там вышэйшай установай. Вось. А гэтая маці, на жаль, сабе такога пытання не задае і вось звяртацца да закону. Вось я кажу вам, это яшчэ адна нагода сказаць, людзі, не звяртайцеся да дзяржавы як да нейкага рэгулятара, тым больш у інтымнай, у асабістай сферы. Да? Не можа дзяржава рэгламентаваць, што вам насіць, што не насіць, і тым больш вашым дзецям. Проста рабіце тое, што вы лічыце патрэбным, гэта вашыя правы, якія вам былі нададзеныя ад нараджэння. І вось я стала таксама нагодай прыгадаць для мяне гэта сваю школу, дзе расказвалі нам таксама выкладчык, як там можна себе паводзіць, як нельга, і дырэктар, аднак я скажу, я вучыўся, это быў пачатак нулявых гадоў, але не таму, што школа, а таму, што я сам хадзіў там, да, і з доўгімі валасамі, і там з заплаткамі, заклёпкамі там ва ўсіх магчымых месцах, там, да, і з доўгімі валасамі, і там з заплаткамі, заклёпкамі там ва ўсіх магчымых месцах. І ведаеце, нічого, нехта нас, штосьці ніхто не чапаў. Іншая справа, што чапалі за паводзіны, вось чапляліся, калі спрачаўся з настаўнікамі, калі там недастаткова паважліва паразмаўляў завучам, колькі я там працярпеў, аб'яснительныя там заставлялі пісаць за гэта, і гэтак далей. А раскажыце, якія ў вас былі гісторыі ў школе, ці прасавалі вас за знешні выгляд, за вашыя паводзіны, напішыце ў чаціку, калі ласка. І зараз мы прабежымся па чаціку, па паведамленнях і працягнем размаўляць далей на астатнія две тэмы. Кого из белорусских блогеров смотришь? Гляджу нехту, рудабельскую показуху,
гляжу дорогу. Тутэйшы шляхціч. Кого яшчэ? Ну, напэўна, гэта і ўсё з беларускіх. Ну, да. Ну, можа, один-два яшчэ пропустил, узгадаю, потом скажу. Каким образом можно жить в Беларуси, бороться с белорусским государством и не быть им репрессированным? Таким образом, что треба, по-перше, змагаться разумно, не кидаться на амбразуру там, где это не потребно, а продумать кожное свое дзеянне. По-другое, соблюдать технику бяспеки, культуру бяспеки, конспирацию, іншымі словамі. І можна быць тады не рэпрэсаваным даволі доўга. Это не значит, что увесь час. Хутчэй за ўсё, унікнуць рэпрэсіі у канчатковым выніку вам не атрымаецца, але вы можете адцянуць её па максімуму. І як это конкретно робіць, у мяне на канале есть куча відосаў на эту тему. Ну, можа, не куча, но некалькі ёсць. Асабліва, глядзіце апошні Радыё Радыкс, дзе я падрабязна рассказываў аб тым, як жыць без мабільнага тэлефону, як уникаць всех этого контролю. Ось апошні падкаст якраз на гэтую тему. Глядзіце, слухайце. Так. У мяне заўвага пра Ціханчука. Не разумею, навошта ты яго падтрымліваеш і называеш разумным. Тыповы бязмозглы двачар, якога дзяўчынкі ў школе крыўдзілі. Тое, што ён слабы на галаву, зразумела з яго запіскі. Ну, пачну з канца. Мне з ягонай запіскі не зразумела, што ён больны на галаву. І нічога такога, што б сведчыла аб тым, што ён неадэкват, што ён псіх, што ён тупы, я там не пабачыў. Калі вы пабачыце, ну кажыце мне, скажыце, а чым вы в 18 год займаліся, якія вы тэксты пісалі ў 18 год? Можна задаць такое пытанне. Потым, дзяўчынкі ў школе крыўдзілі. Ну, калі дзяўчынкі ў школе крыўдзілі, гэта яшчэ не значыць, што ён кепскі чалавек, насамрэч. Гэта не паказчык, разумееце, што цябе нехто ў школе крыўдзіў, ці ты кагосьці крыўдзіў. Гэта яшчэ не значыць аб тым, што ты як было адно па жыцці. Зараз, секундачку. Насыплю сабе цукру у гарбату. Бо уже тут мужики гэта паляць бездалёк, тут курылка, ну я сяджу ля курылкі, і яны там паляць, і яна трошки сюды ідзе, і ад таго цяжкавата прамаўляць. У роце перасыхае. Вось, гэта па Ціханчуку. Далей наконт падтрымкі. Ведаеце, ну я б не сказаў, што я яго так уже прям падтрымліваю, што я прям ягоны фанат. Ён разумны чэл, гэта факт. Ну, гэта як бы відавочна, але разумным не абавязкова можа быць добры чалавек. Не абавязкова разумным будзе чэл з файнымі ідэямі ў галаве, з правільнымі ідэямі ў галаве. То бок і злодзей можа быць разумны, згадзіцеся. Вось. І па-чалавечы мне шкада яго за ягоныя ўчынкі, за тое, што з ім зараз робяць, колькі ён атрымае. І можна, ведаеце, падтрымліваць чалавека з маральнага пункту гледжання, не падтрымліваць палітычнага. Ну і плюс могуць быць розныя ступені падтрымкі, разумееце. Адна справа за чалавека на пікет выходзіць, іншая справа пісаць, аналізаваць ягоны ўчынак. І зноў жа, заўважце, я як бы стараюся пазбегнуць ацэнак яго з пункту гледжання маралі. Я што дзесьці пісаў, што ён там файны хлопец, рабіце ўсе гэтаксама, як Глеб Ціханчук. Нет, але я аналізаваў і буду аналізаваць ягоны ўчынак, бо ён вельмі важны для разумення беларускай сітуацыі, і гэта ўвогуле першы такой ўчынак за гісторыю незалежнай Беларусі, абысці яго сваёй увагай абыходзіць я ніяк не магу. Идем далее. Так, про зеленые волосы я уже отказал. Кого бы ты мог назвать лицом белорусской оппозиции? Никого. Если государство не будет проводить идеологическую чистую политику, то ее будут проводить по отношению к Беларуси другие государства. И чё? Если нас не захопить Россия, то тут будут стоять солдаты НАТО. Такая вот логика так само, да? Будешь ли ты проводить алкостримы? Я же не споживаю алкоголь, какие алкостримы.
Паехалі далей. Зараз датычна нафты. Ну, прабяжымся троху пра храналогіі здарэнняў. Па-першае, Лукашенко з Пуціным так і не дамовіліся пра нафту пад Новы год. Пасля хутка пасля Новага года адбыўся такой цікавы выпадак. Наш нафтаправод, дакладней тут участак нафтаправода «Дружба», які праз Беларусь ідзе, быў пастаўлены на ремонт. Беларусы сказалі, што гэты ремонт запланаваны і пра яго паставілі вядомасць расійскіх партнёраў, по-моему, «Транснефть» называецца. Вось, паставілі вядомасць, але там у Расіі заявілі, што не трэба было гэта рабіць, мы могли самі выдатна справіцца. Вось, то такая двойственная сітуацыя. І некалькі дзён цягнуўся гэты ремонт, а ён, вядома, звязаны з зніжэннем ціску ў трубе. Гэта значыць, што зменшаецца зніжэннем ціску ў трубе. Гэта значыць, што зменшаецца колькасць пастаўленай нафты. І я, шчыра кажучы, схільны разглядаць гэта раптоўнае рашэнне там зрабіць ремонт, як спробу ціску на Маскву, паказаць, што пры жаданні мы не толькі зможам тут паставіць на ремонт на месяцок іншы, і гэта велізарныя страты для Расіі, для расійскага бізнесу і для дзяржавы дакладней. Это яшчэ і просто як бы дэманстрацыя таго, што вось мы можам. Вось у нашых руках як бы знаходзіцца ваш фінансавы поспех у пэўнай ступені. Гэта і гульня на падвышэнне ставак. То бок гэты ремонт таксама быў зроблены не дарма, я так лічу. Па-другое, гэты падатак 50%, які быў накладзены Лукашенко. То бок многія расцэнілі так, што ён падняў многія так зразумелі, мне падалося, што ён падняў для Расіі ставку на транзіт нафты на 50%. Не, гэта не так. Гэты падатак 50%, гэта падатак на беларускія кампаніі. Валер Карбалевич напісаў у сваім артыкуле на навіны Бай, што нібыта гэта падатак на расійскія кампаніі. Не. Ну, як бы, бачыце, у розных крыніцах па-рознаму пішуць, але гэта прынцыпова важна. Я ўсё ж такі зрабіў выснову, што паколькі абслугоўваннем беларускага адрэзку гэта нафтаправода, ну, вы разумееце, нафтаправод, он ідзе, пачынаецца ў Татарстане, калі я не памыляюся, і сканчаецца аж у Ростоке, у Германіі, у Венгрыі, ён пасля Беларусі, ён развілка ідзе адразу на колькі бакоў. Частка ідзе ў Літву, ідзе поўдзень, по-моему, у Балгарыю, там 23 там разы на пачатку 70-х, по-моему, у дзень, і вось на сённяшні дзень яму, як функцыянальнаму нафтаправоду, уже 56 год. Ось. І так вот, і гэта аб чым, што абслугоўваннем нашага участку займаецца Гомель-Транснефть «Дружба». І менавіта на іх быў накладзены гэты падатак у 50%. Падлагваю крыху. Дзякуй за інфу, но пакуль нічого зрабіць не магу з гэтым. І менавіта падатак быў накладзены на іх. То бок, я думаю, што гэты падатак у 50%, ён можа ў будучыням служыць падставай для падвышэння кошту транзіта. Бо Гомель-Транснефть «Дружба» скажет: ну, извините, нам президент ввел 50% налог, что нам теперь делать? Ну, нам же надо как-то его отбить, и подкрутят российцам кошт на транзит нафты. Я думаю, это все к этому идет, и я годен тут с Пальчесом, с Шрайбманом, с іншими аналитиками, як 2020 год, это будет год неспынной такой нафтовой войны, и на ее фоне будет шмат чего цікавого отбываться. Быть лепей зараз. Фух. Я просто пробіў офіцыянткі, дзе знаходзіцца мадэм, і перасеў бліжэй да яго. Вось. 14 чалавек, які было, нават ніхто не збег, выдатна. Вось. Так я спыніўся на пытанне аб нафце. Вот я расказваў пра этот нафтаправод «Дружба». І я кажу, што это 50% гэта ўсё ж такі падатак на беларускія кампаніі, расійскія, для того, каб абгрунтаваць падняцце потым кошту на транзит нафты. Далей, некаторыя кажуць, што нібыта Лукашенко можа пайсці на тое, што ўвогуле перакрое транзит нафты з Расіі ў Еўропу. Я думаю, ён на гэта не пойдзе па адной галоўнай прычыне, што гэта вельмі моцна сапсуе ягоныя адносіны з Расіяй. А гэта будзе значыць, што
Ой, не з Расіі, прабачце, з Расіі само сабой, гэта пакажа яго перад западам як нестабільнага партнёра. А ён усю сваю знешнюю палітыку апошнім часам будуе на тым, што паказаць сябе ў супрацьвагу Пуціну, што ўсе такой стабільны, такі нармальны, са мной можна мець справу, а тут ён прыносіць непасрэдна як бы праблемы сваім заходнім партнёрам, да, эканамічныя, перакрываем нафту і гэтак далей. Таму я думаю, іншае выйсця няма, акрамя как купляць нафту ў іншых месцах па рынкавым кошце. Што гэта будзе значыць? Тут вельмі небяспечны момант з'яўляецца. Нафта па рынкавым кошце плюс падатковы манёвр, які нам ніхто не кампенсуе, гэта значыць што? Гэта значыць, што рэзкае падзенне узроўню жыцця насельніцтва. Магчыма, не рэзка, але з часам менавіта падзенне. Дарэчы, вы заўважалі, ребята, што апошні час ледзь не ўсе, большая частка сусветных пратэстаў, вялікіх, моцных пратэстаў, якія перарастаюць у паўстанне фактычна, адбываецца з-за росту коштаў на нафтапрадукты, на паліва. Так было ў Іране, так было вось недаўнія пратэсты, так было ў Парыжы рух жоўтых жылетаў і ў адной з бліжнеўсходніх краін, я не памятаю, па-моему, ці то ў Ліване, вось там, дзе зараз пратэсты, гэта стала адным з такіх трыгераў. Канешне, зразумела, што праблемы іншыя назапрашваюцца для пратэстаў, але трыгерам робіцца менавіта гэты момант. Вось. Таму я думаю, што якая тут небяспека. Тут можа быць такая, складаецца такое ўражанне, што гэта падзенне ўзроўню насельніцтва даволі такая кансерватыўная маса людзей, асабліва ў правінцыі. Яны звяжуць з тым, што Лука не смог договориться с Россией, поругался с Россией, вот мы и живем теперь плохо, а надо нам помириться с Россией, и мы будем жить хорошо. И это выкліча, насамрэч, великую попыт на прарасійскага кандыдата на выборах, на прарасійскую силу. И калі Россия захоча сюда вкинуть свою присутнасць, яно можа упасть на вельмі благодатную почву, сказать, вот смотрите, Путин с вами ругался, а в России, смотрите, как все хорошо. Вот и Путин социалочку поднял. Дарэчы, об этом я буду казаць пазней, калі вы глядзелі ці там чыталі про гэта зварот Путина до федеральнага сходу. І ён там кажа якраз, што паабяцаў вельмі моцны пад'ём сацыялкі там па ўсіх напрамках літаральна, выняць гэта ўсё бабло з рэзерваў і фактычна раздаць насельніцтву. Бо такі подкуп выбарнікаў фактычна. І на фоне Беларусі, якая будзе толькі нішчаць, да, ну і так не по-беларуску, бяднець усё болей і болей. Гэта можа і в сукупнасці з гэтым нафтавым момантам, да, што вось Лукашенко пасраўся з Расіяй і мы сталі жыць бедна, яшчэ бедней, чым раней, гэта можа выклікаць вялікі попыт на нейкую прарасійскую сілу, мне так падаецца. Вось такая вось небяспека. Это вось што датычна нафты. Ну так, падсумоўваючы коротка, перакрываць нафту Лукашенко хутчэй за ўсё не будзе в Еўропе, хутчэй за ўсё будзе искаць альтэрнатыўныя шляхі пастаўкі нафты. Зараз ему там на 2 месяцы наперад дамовіліся з Гуцырыем, відаць, там просто на асабістых звязах па сяброўству. І гэта можа стаць вялікім трыгерам для з'яўлення тут прарасійскай сілы, ці прынамсі як мінімум попыту на такую сілу у народзе. Бо як бы павышэнне кошту нафты і нафтапрадуктаў рэальна вызаве сацыяльную напружанасць. Вось гэта быў другі пункт, про который я хацеў распавесці. Яшчэ трэці пункт наперадзе. Уже часу у нас не так шмат засталося, палова батарэі у меня уже. І зараз будем чытаць чатик. Включаецца рэвалюцыя ад госпереварота. Пры рэвалюцыі адбываецца карэнная змена палітычных і сацыяльных інстытутаў. Пры дзяржаўным перавароце мяняецца толькі кіруючая верхушка. Помогло ли то, что 500 оппозиционеров выходили на митинг против России? По-першае, было не 500, на пікавых мітынгах лепшых было до 2000 чалавек, гэта налічылі праваабаронцы сваімі лічыльнікамі, там у них свая тэхналогія распрацаваная. Па-другое, калі будзеш флудзіць, задаваць тут дурацкія пытанні, я цябе забаню. Ну і так, гэта памагло, і аб гэтым я буду казаць пазней. У Польши нафта есть. Шчыра кажучы, я не прабіваў гэтае пытанне. Ну, я думаю, бачна, што раз яны не ў клубе нафтавых дзяржаваў, то калі ёсць, то ну, як у Беларусі прыкладна. Ввогуле ў нашых гэтых шыротах, так бы мовіць, там Беларусь, Украіна, Польша, вось гэта вось усходняя Еўропа, нафты амаль нікога няма. Там, здаецца, бліжэй там да Румыніі, ну там паўднёвей трохі ж нешта ёсць, але не нафта.
Как анархия поможет отстоять суверенитет Беларуси? Глядзі моё відэа 3 крокі за незалежнасць, там гэта разжована. А што на іхнюю дарагую нафту глядзець, піша Максім. У Еўропе паліва з новага году стала таньшае на АЗС ажно минус 4,8%. Значыцца, жывуць без России. Да, конечно, можно жить без России. Іншая справа, что... Ну, короче, не буду тут перасказваць все тое, што нашы аналітыкі ўжо казалі, што мы ў гэтай залежнасці ад России до такой ступені пагрязлі, што кожны новы год гэтай залежнасці робіць рэформы далейшае ўсё больш і больш балезненнымі для нас, балючымі. Нібыта лепей стала, ну мусіла стаць, зараз палачак ад Wi-Fi паболей. Так, все кажуць, што стала лепей. Вось мне трэба было адразу тут сесці, не рыць галову, не вам. Так, Мікола, дзякуй за абзоры анімэ, але прашу рабіць часцей іх. Вось я недавно новую анімэху паглядзеў, Канасубу, і будзе пра яе хутка агляд на канале. Ну, не только так, у соцсетках. Так про-кремлевские и так есть. Гайдукевич. Я не лишу Гайдукевича про-кремлевским. Жителям ДНР социалку подняли? Не ведаю. Но коли у них российские пашпорты, то, в принципе, что это меняет. Но ДНР это такие эксклюзивный упадок. А чему ты задал это питание? Дык поляки могут провести своего кандидата. У Польски же лепей, ніж у России. Кандидата на президентство тут, ну, нешта мне это не бачыцца, не вельмі верагодна. Як табе жывецца ў Польшчы? Ну, по-рознаму, гледзячы ў якім плане глядзець. У матэрыяльным плане, конечно, палепей, чым у Беларусі, і я зараз разумею, чаму людзі, уехаўшы ў Польшу, Беларусі не вяртаюцца пераважна. Ну, а ў такім маральна-сацыяльным, конечно, Беларусі лепей, там я пры дзеле, так бы мовіць, а здесь што, толькі вучоба, больш нічога. Ну, вся камунікацыя з беларускім асяроддзем толькі праз інтэрнэт. Дык кастрычніцкая рэвалюцыя ці пераварот? Не, я схільны разглядаць все ж таки кастрычніцкую рэвалюцыю как рэвалюцыю. Это не быў пераварот. А вось февральская, да, гэта хутчэй быў пераварот. Усё правильно. Ты же сказал, что Пу упомянул социалку. Вот я упомянул ДНР. Хорошо. Добро, поехали. Зараз поговорим об Путине, что он там напрыгадывал у своем поведомлении до своего российского парламента, и что это все для нас значит. Гайдукевич же с партии Жирика. Блин, ЛДПБ это ЛДПБ. ЛДПР это ЛДПР. Наколькі я ведаю, гэта не одна партия с рознымі структурами подразделениями. Это разные партии, просто не знаю. То же самое консервативная партия у Франции, консервативная партия у Швеции. Это что, два отделения одной и той же партии? Нет, это просто, партии, которые называются однольково и исповедуют одну идеологию. Ладно, давайте не будем обмерковывать ЛДПБ и Гайдукевича, стріму ввогуле не об этом. Так, зараз я пойму, що там ось. Путин, карацей, коротко об ягоным посланні, якое было там каля тыдню тому. Что он там сказал? По-перше, сказал, что он будет переписывать Конституцию. Туды будет уведено такі панятак, як Дзяржаўны Савет, это новый уладный орган, и поширенные паўнамоцтвы федерального сходу. Федеральный сход – это одна з палат сённяшніх парламента. И, по-трэцяе, будет поставлено ослабленное полномочия президента и поставлено обмежевание для президента на избрание не больше, чем на 2 термина. Зараз, по-моему, не понравится, на 6 год выбирается президент в России. Вот. Это самое главное. То бок это, калі абагульніць, это... яшчэ будзе зменшаны, будзе уведзены прынцып прыярытэт унутрырасійскага права над міжнародным.
замест таго як зараз міжнародны мае прыярытэт над расійскім. То бок это лагічная рэч, што мы маем, што агульныя правілы гульні яны важнейшыя за твои там асабістыя хацелкі. Такі ж самы прынцып, дарэчы, у Беларусі прапісаны ў канстытуцыі, але ён не соблюдаецца. Вось. І гэта значыць, што зараз Расія будзе, як правильно напісалі ў адным з каналаў, будзе ісці іранізацыя. То бок Расія будзе больш падобна на Іран, які будзе ўсе ў краіне вараціць все, што хоча, пляваць на правы чалавека, пляваць на рашэнне міжнароднага суда па правах чалавека. То бок, болей падобны такі на нас у гэтым плане. Зараз же, калі хто не ведае, Расія выплачвае ЕСПЧ, па патрабаваннях ЕСПЧ выплачвае сваім грамадзянам там іскі, кампенсацыі, ўсё астатняе. Пасля гэтага на это, я думаю, вядома, рабіць не будзе. Што гэта ўсё значыць? Ну, давайте, па-першае, пачнем з гэтых тэрмінаў, там, федэральныя сабрання, госсоветах і так далей. Па-першае, увядзенне госсовета. Што такое госсовет? Ну, дзяржсовет, будзем казаць, да? Госсовет на сёння, ён ёсць ужо ў структуры ўладных органаў РФ, але гэта дарадчы орган. Ён мае, так бы мовіць, дарадчыя здольнасці. Ён нічога як бы па факце не вырашае. Дарадчы орган пры прэзідэнце. Назначае яго прэзідэнт таксама з вышэйшых асобаў. І паўнамоцтвы гэтага органа будуць павялічаныя, і ён будзе уведзены афіцыйна ў Канстытуцыю. То бок гэта кажа аб тым, што верагодней за ўсё Пуцін стварае гэты орган пад сябе. То бок ён стане вядома ягоным кіраўніком, хутчэй за ўсё, і працягне як бы іграць вельмі важную ролю ў расійскай палітыцы. Ну, а прэзідэнтам будзе нехта іншы. Потым будзе пашыраны паўнамоцтвы з Савета Федэрацыі, Рады Федэрацыі. Што такое Рада Федэрацыі? Што такое Рада Федэрацыі? Гэта на сёння гэта такая сенат для рэгіёнаў. То бок туды збіраецца па 2 прадстаўніка ад кожнага расійскага рэгіёну, адзін ад заканадаўчай улады, адзін ад выканаўчай улады. І прыязджаюць туды ўжо на ўроўні федэрацыі, адстойваюць інтарэсы свайго рэгіёна, ну, тэорыі, да, ў рэальнасці свае асабістыя. Вось. Што далей адбылося? Далей Пуцін назначыў новага прэм'ер-міністра Мішусціна. Вот. Хто такі Мішустін? Дарэчы, вельмі прыкольная асоба. Ён быў перад гэтым кіраўніком федэральнай падатковай службы і, як кажуць, там зрабіў вельмі інфарматызаваны. Вельмі смешна было чытаць пра яго, як бы, там все эти расійскія аналітыкі, давай адразу, ну, як яго асабліва ніхто не ведаў, да, як бы там такім вышэйшым узроўні, там фігура не такая вядомая, як Пуцін ці Медведзеў. І яму давай опрашивать там журналисты, аналитики, а расскажите нам, а кто такой Мишустин? А вот вы с ним работали, а что про него думаете? И какие там хвалебные оды мы пели? И ответственный, и талантливый, и самый честный, самый справедливый, и такой молодец, он жесткий мужик с принципами, так всегда за нас, так за все переживает, и такой молодец, и такой умный, и такой порядочный, и такой хороший лидер, и такие у него способности и в этом. Короче, такие оды, дифирамбы ему пели, и так это было смешно слухать, потому что яны ж большасці сваём, яны это казали не анонимно, а от своего імя. И вядома, что все яны это казали как бы с таким разликом, что ось он зараз побачыць, что я его похвалил, и можа мне там, ён же зараз не кто-то там, а другая особа ў дзяржаве, зараз глядзіш мне нейкі бонус мне гэтага будзе. Ну, то бок смешна, як ведаце, стала, як яны яго все расчётліва, да, так хвалілі, расказвалі, які он класны чел. То бок, ну, конечно, калі попробуй скажи, ляпни, что он там кепский, да, там скажи, он скажет, да он козел был, дурак какой-то вообще, там развалил там свою отрасль и фигню всякую робил у себе на посаде. Конечно, так никто не скажет, потому что от прем'єр-міністра може прилететь тим ці іншим чином за такі выказывания. Ось, а фонд борьбы с коррупцией Навального уже обнаружил, что жонка ягоная за 9 год по декларации заробила $24 миллиона. На пытание, где она их заробила, отказывая Мишустин, бизнес, у нее бизнес, а что за бизнес, никто не знает. И потом нашли у ягоной семьи яшчэ дом там у некім элітным раёне, там таксама за заоблачную сумму, по-моему, $150 миллионов, дзесьці ў такім раёне, і участак землі там же. Ну, карацей, відавочна, што як і паўсюль там у этой расійскай палітыцы, это ўсё галтера, як бы карупцыянеры ў гэтым плане, потым будь там 100 разоў тэхнакрат, прасунуты ў інфармацыятызацыі астатнім, ён застаецца як бы карупцыянерам, участкай гэтай злачыннай расійскай сістэмы.
Вось. Далей да чаго прывядуць вось гэтыя вот змены, якія заклаў Пуцін у канстытуцыі, якія, я не сумнеюся, будуць як бы прасунутыя далей. Зараз об этом паразважаем. І для Беларусі менавіта. Да чаго яны прывядуць? Ну, я пагаджуся зноў жа з тымі аналітыкамі, якія кажуць, што Пуцін закладвае свайго роду бомбу з-за павольнага дзеяння па дзяржаўную сістэму. Чаму? Таму што ён вводзіць яшчэ адзін моцны дзяржаўны орган, а чым болей органаў улады, тым болей такіх цэнтраў улады, месцаў яе канцэнтрацыі, якія кожная будзе імкнуцца цягнуць на свой бок. То бок тое, што ён зараз зрабіў, гэта такая дэцэнтралізацыя улады на ўзроўні эліт. То бок не для народа дэцэнтралізацыя, вядома, а вось на ўзроўні эліт, што вось з'явіцца яшчэ адна групоўка, як мінімум яшчэ адна, гэта дзяржсавет, які будзе мець свае інтарэсы, і гэтыя інтарэсы часам могуць разыходзіцца з інтарэсамі іншых уладных груповак. І цікава мне, і зноў жа пра Савет Федэрацыі, то бок узмацненне Савета Федэрацыі, гэта што значыць? Гэта узмацненне ось гэтых мясцовых князькоў, да, то бок. А слабае месца Расіі гэта заўсёды было і будзе, як у любой імперыі, гэта сепаратызм. То бок, калі ўзмацніліся мясцовыя кіраўнікі, яны падчас нейкага крызісу могуць сказаць, а нафіг нам увогуле гэтая Масква патрэбная, калі мы без ёй тут ўсё выдатна спраўляемся, да таго ж далёка геаграфічна, да, адлічваем толькі падаткі, яны нам тут камандуюць. І калі мясцовыя лідары, гэтыя губернатары, іншыя, робяцца дастаткова самастойнымі, то сепаратысцкія такія цэнтрабежныя тэндэнцыі, яны будуць толькі нарастаць. Аднак падумайце самі, што Пуцін таксама не дурань, да, што ён такое зрабіў, і ну, як бы такі крок, які можа потым яму, груба кажучы, бокам вылезці. Калі ён гэта зрабіў, значыць, ён рэальна упэўнены ў сваёй уладзе, рэальна не сумнецца тым, што як мінімум на ягонае жыццё Расія будзе стаяць, Расія не разваліцца, гэтыя князькі не выйдуць з-пад кантроля, дзяржсавет не заканфліктуе з дзяржаўнай думай і гэтак далей, гэтак далей. Чаму ён так думае? Я думаю, тут можа быць тры прычыны. То бок ён, дакладней, прычына адна галоўная, ён вельмі ўпэўнены ў сабе, вельмі ўпэўнены. Ён упэўнены, што вось ён трымае ўсё пад кантролем і ўсё будзе клас. Чаму ён так упэўнены? Я думаю, тут можа быць тры фактары. Першы фактар – это тое, што ён палагаецца вельмі моцна на асабістыя сувязі, на людзей асабіста яму лаяльных, мажліва, такія як Золатаў. Як ашчэнне, што ён думае, што ось яны будуць стаяць за яго да канца, ніколі яму не здрадзіць, заўсёды будуць выконваць ягоныя загады, на якой бы пасадзе ён не знаходзіўся. Другое, ён можа быць палагацца на сваю асабістую моц, на сваю асабістую сілу, якая ў тым ліку можа палягаць у такіх рэчах, як, з адным бокам, маёмасць, вялікая колькасць маёмасці ў яго асабістай, думаю, ніхто не сумнецца, што ён вельмі багаты чалавек. А па-другое, з ягонага аўтарытэта на міжнароднай арэне. Да? Я кажу зараз, я пра аўтарытэт, вядома, не ў развітым свеце, а сярод усялякіх краін трэцяга свету, якіх ён ратаваў, там, неаднаразова дапамагаў, да? Там, і Венесуэла, і Сірыя, і іншыя, і вось мы ведаем все, што Пуцін сябруе з такімі дыктатарамі па ўсім свеце. Вось, то бок, гэтыя рэчы. І таксама я дапускаю, як варыянт, што ён можа проста быць кепска інфармаваны, як бы, бо ён, магчыма, цалкам жыве ў такім інфармацыйным пухіры, якім ствараюць ягоныя падначаленні. Магчыма, яны проста кажуць, даносяць, што ўсё клас в стране, там, ну, напрыклад, інтэрнэтам не карыстаецца. Рейтинг у него высокий, все там классно, силовики под контролем, там губернаторы все там на задних лапках стоят и так далее. И тому у него, магчыма, нават не ўзнікае думкі аб тым, што нешта можа пайсці не так. Што гэта ўсё значыць для Беларусі? Я думаю, ну, па-першае, гэта вельмі важна нам сачыць за тым, што адбываецца ў Расіі. Конечно, трэба жыць сваёй павесткай, перш за ўсё, але, разумееце, такой вялікі імперскі сусед, ён безумоўна уплываў і будзе ўплываць на нас. І ўсё, што б там не адбывалася, но то, што падаецца на першы погляд на нас не мае ніякага ўплыву, яно ўплываць насамрэч будзе. Што гэта значыць? Я ўсё ж такі таксама лічу, што гэта вельмі добра, па-першае, што гэты план 2024, да, таму, каб застацца ва ўладзе Пуціну, скарыстаўшыся дамовай аб саюзнай дзяржаве і гэтай новай саюзнай дзяржавы, што гэты план адкінуты, што не будзе скарыстацца, аднак усё ж такі гэта не значыць, што праблема імперыі
там гвалтоўнага ці прымусовага далучэння да Беларусі, да Расіі знікла. Яна заўсёды ёсць і навісае над намі, пакуль Расія не знікне з мапы сусвету, скажем так. Вось, і гэта праблема заўсёды будзе. Таму трэба працягваць маніторыць абстаноўку, працягваць падтрымліваць акцыю абароны незалежнасці і так далее. І я лічу, што сапраўды вельмі вялікую ролю сыграла тое, што пачалі людзі выходзіць на вуліцы падчас вось калі пачалі трашчаць аб этих інтэграцыях саюзных дамоў. Пабачце, нас яшчэ нават не далучылі, нас яшчэ там нават не было заключено ніякіх дамоваў аб там знікненні Беларусі, да, так бы мовіць, а ўжо людзі пачалі выходзіць. Яшчэ толькі калі пачаліся чуткі аб этом. Да, 2000, конечно, гэта не крытычная колькасць, аднак гэта не тая колькасць, ад якой можна проста адмахнуцца. Ну, вось няма гэтых людзей. Я лічу, што гэтыя выхады яны сыгралі вельмі вялікую ролю ў першую чаргу для Лукашэнкі. І ён зразумеў, што, скажем так, просто так ему ніхто не дасць здаць краіну, нават калі ён гэта захоча зрабіць. Вось, а яшчэ датычна Пуціна і Мішусціна, зараз падумаю, што я яшчэ хацеў сказаць. Ну, у прынцыпе, гэта, напэўна, ўсё. Калі нешта сказаць хацеў яшчэ, то, напэўна, ўжо забыўся, вось 53 хвіліны мы ўжо стрымім. Зараз давайце ваши апошнія пытанні, вам падказваю усім, каму паспею. Все распавяду, што вы мне запытаецеся. Пакуль што апошні момант, на які я хацеў звярнуць увагу, вось датычна ўсе гэтыя свістапляскі з Канстытуцыяй і астатнім. Прыкол у тым, што заўважце, як вось, ну, просто пасачыце там за абмеркаваннямі ў расійскім інтэрнэце, беларускім, як там все кажуць, абмяркоўваюць, вот там эта ўладная групоўка заключила там дамову з гэтай, там такое абмяркоўваецца тое, абмяркоўваецца сёе, а вось там рэферэндум, а вось не рэферэндум. І самае смешнае, што народ, як бы вот это 140 мільёнаў насельніцтва Расіі, яны ў гэтых размовах яны попросту адсутнічаюць. То бок нікога нават не з'яўляюць думкі, што жыхары РФ могуць выйсці і сказать, нет, мы не хотим никакой конституции, мы хотим, как было, як есть. Что могут забараніць Путину стать кіраўніком Дзяржсавета, что могут там, да что заўгодна, выйсці там у падтрымку старога ураду. Гэтыя людзі, яны як бы просто адсутнічаюць, вось это 140 мільёнаў адсутнічаюць у разліках журналістаў, аналітыкаў, палітолагаў, ну, вядома ж, самой улады. Это насамрэч так страшна і дзіка, што вось все ўжо акунуліся, гэта аўтарытарны дыскурс, і просто прымаюць яго за дадзенасць, як быццам так і патрэбна, што не будзе, ну, типа, народ увогуле нічого не рашае. Рашае там Путін, Мішустін, яшчэ там эліты такія, эліты сякі, а народ просто, ён, ну, такая безмоўная працоўная маса. Вось просто пэўны момант мне гэта стукнула ў галаву, да, калі я вось гэта чытаў на гэтую тэму, і я просто ўразіўся яшчэ раз, што такому вот дзікаватаму моманту насамрэч. Ну, гэта факт, на жаль, гэта такой факт, які ёсць. Народ РФ не з'яўляе сабой палітычны суб'екта палітыкі, суб'екта улады, ён з'яўляецца толькі аб'ектам уздзеяння гэтых знешніх больш магутных сілаў. Так, ну все, зараз тады прабягаюся па вашым яшчэ раз пытанням і сканчаю. Можна на новым месцы розетка есть? Ёсць, можа, не, насамрэч няма. Я абышоў усю кафешку перад тым, як сесці і пачаць стрыміць. Е няма, але я думаю, ўжо не спатрэбіцца, тому што, в прынцыпе, пытанне больш ніхто не задае, а я збольшага расказаў усё, што хацеў расказаць. Польша же на офф-уровне сказала, что не будет ЛУ продавать нефть. Ну, я неяк гэта прапусціў, цалкам магчыма. Именно Коми разогнали всебелорусский съезд после Октябрьского переворота, именно Коми уничтожили, и что далей? Якое-то дачыненне мае да таго, што вось таксама людзей так трыгерыць, калі кажуць рэчы, якія не впадаюць у іхнюю міфалогію. Кастрычніцкая рэвалюцыя была рэвалюцыяй, кропка. Гэта не быў пераварот.
Гэта была карэнная змена адносінаў улады ў грамадстве. Да лепшага яна была, да горшага. Там правильно они знішчылі БНР, неправільна. Ну, я лічу, што неправільна. Гэта 10-я ўжо справа. Аб гэтым я говорю, ну, это была рэвалюцыя. Не трэба называць рэвалюцыямі толькі то, што вам падабаецца. І у Іране ў 1979 годзе гэта была рэвалюцыя. І не трэба маніпуляваць словам рэвалюцыя так, як выгадна вам у дадзены момант. Ну да, знішчылі БНР, але я не казаў зараз про то, што знішчаць БНР добра ці кепска. Я казаў про то, што кастрычніцкая рэвалюцыя гэта была рэвалюцыя, таму што яна корні змяніла ўвогуле раскладку сілаў у грамадстве. Февральская. Што февральская змяніла, я, шчыра кажучы, не заўважыў. Ну да, там царызм адмянілі, але просто змянілі адну ўладную групоўку на другую. Пытанне з зямлёй, дарэчы, так і не вырашылі ў Расіі, у сялянскай краіне. Вось аб гэтым, на гэтым можна і спыніцца. Дзякуй, спасибо за стрим. Дзякуй вам вялікі, што слухалі. Дзякуй усім, хто быў, хто пацярпеў гэтыя там все траблы з тэхнікай, яшчэ астатніе. Як бачыце, вырулілі мы такі на нармальны ўзровень і ўсё гэта вырашальна, то бок калі вы бачыце нейкія праблемы там з гукам ці яшчэ нешта, не збягайце адразу, я буду імкнуцца іх неяк вырашыць, таму што паверце, для таго, каб рабіць такія безупрэчныя стрімы, каб все заўсёды работала, нічога не лагала, не падала, гэта вы не уяўляеце, якія высілкі, якія тэхнічныя сродкі трэба. Да блін, нават тэлебачанне робіць, там прямыя включэнні, это тэлебачанне, якое там мільёнаў баксаў бюджэту, там робяць прямыя ўключэнні там з нейкай іншай краіны, і тое ў іх падае, у іх прападае гук, у іх там эти лаги і все на свеце. Што ўжо казаць пра мяне, да, то бок ўсё на аматарскім узроўні. Дзякуй усім, хто быў, хто слухаў. Яшчэ раз нагадаю, што заданаціць вы мне можаце по апісанню па всім спасылкам, якія пабачыце ў апісанні да гэтага відоса. Я буду працягваць імкнуцца рабіць відосы такія з аглядам падзей тыдня, з аглядам аналізам самых галоўных падзей тыдня. Буду выбіраць 2-4 самых галоўныя падзеі не тыдня, 2 тыдняў, якія вось адбыліся, і аналізаваць іх, высвятляць, што гэта для нас значыць, што мы можам ці што нам трэба ў сувязі з гэтым рабіць, і гэтак далей. То бок внікаць у сутнасць рэчаў, рабіць радыкальны аналіз, не проста глядзець павярхоўна, а разбірацца, што да чаго і як нам з гэтым жыць і як палепшыць сваё жыццё. Вось. І буду далей імкнуцца рабіць такія стрымы. Што вам падабалася, не падабалася, калі ласка, можете таксама дапісаць у каментах да стрыма. Всё, усім ноў пасаран. Няхай жыве свабода. Всім добра і крытычнага. Ось так. Пакуль.